У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Нічога лішняга, толькі галоўнае. Мы падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 8 лістапада. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Павышэнне інвестыцыйнай прыцягальнасці Беларусі абмеркавалі падчас міжнароднага эканамічнага форуму ў Новаполацку. Горад нафтавікоў стаў пляцоўкай для канструктыўнага дыялогу прадстаўнікоў улады, бізнесу, навукі і вытворчасці. Сюды прыехалі дэлегацыі з Расіі, Латвіі, Кітая, Сербіі і іншых краін для ўмацавання і пашырэння гандлёва-эканамічных межаў. Якія праекты прадставіў беларускі бок, убачылі нашы корэспандэнты. Данный продукт, используя телеметрию, рассчитывает гидравлическую ситуацию и по методике, согласованной с «Газпромом», рассчитывает запас газа. На рахунку вучоных Полацкага дзяржуніверсітэта десяткі распрацовак, сярод якіх нямала ноу-хау. Францыя, Германія, Італія, Бельгія, Японія. Вынаходніцтвы мясцовых розумаў папулярныя ў многіх краінах свету. Адна з апошніх ідэй – экалагічны ўцяпляльнік. Зроблены ён з адходаў сельскагаспадарчай вытворчасці. Інавацыі прэзентавалі падчас эканамічнага форуму. Адзін з буйнейшых прамысловых цэнтраў Беларусі, Новополацк, штогод асвойвае выпуск новай прадукцыі. Яна экспартаарыентаваная и поставляется у больше за 50 краін свету. Сёлета новополочане вышли на рынок Сингапура. Интерес к нашему городу растет. Мы это чувствуем. Ну, это, наверное, оправдано, потому что у нас развитая инфраструктура, высокий научный, кадровый потенциал. И, безусловно, это является нашим конкурентным преимуществом нашего города. Я очень рад уникальной возможности стать участником экономического форума, который нам поможет непосредственно и детально разобраться и понять преимущества экономического развития города Новополацка. Міжнародны эканамічны форум сёлета праходзіць у 4-й раз і ўпершыню ў настолькі шырокім фармаце. Дэлегацыя Сербіі самая шматлікая. Не так даўно сербскі горад Ніш стаў пабрацімам беларускаму Новополацку. Цяпер супрацоўніцтва замацавалі пагадненнем у сферы турызму. Имал сам ту сречу да могу да обидим. Это сотрудничество необходимо для нас. Многие до этого только слышали о Беларуси, и я был приятно удивлен, когда увидел такое количество древних, красивых храмов. В Сербии их тоже очень много, и замечательно, что у нас есть возможность лучше узнавать друг друга. Прапаноў ад патэнцыйных партнёраў сотні. І гэта не толькі сельская гаспадарка, навука і турызм. Стэнд Новополацкага вучылішча алімпійскага рэзерву упрыгожваюць залатыя медалі. Імёны мясцовых выхаванцаў вядомыя ва ўсім свеце. На вучэбна-трэніровачныя зборы запрашаюць і спартсменаў з-за мяжы. Федерация биатлона Республики Беларусь заказала в аренду из Финляндии оборудование по производству снега. Это оборудование работало на Олимпийских играх 2014 года в Сочи, то есть оно производит снег при плюсовой температуре. Уже через несколько дней наши дети будут тренироваться на снегу, ну и, соответственно, мы приглашаем всех желающих к нам на учебно-тренировочные сборы. Удзельнікі міжнароднага форуму наведалі таксама наваполацкія прадпрыемствы. Не выключана, што ў самы бліжэйшы час замежныя бізнесмены прыедуць сюды яшчэ раз, цяпер ужо для падпісання кантрактаў. Вольга Шмаргун, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Новополацк. Адзіны інфармацыйны бізнес-партал для прадпрымальнікаў прэзентуюць у Віцебску падчас міжнароднага інавацыйнага форуму. Ён пройдзе адразу на дзвюх пляцоўках – 12 лістапада ў абласным цэнтры і 13 ў Оршы. Удзел у форуме прымуць прадстаўнікі малога, сярэдняга і буйнога бізнесу, аб'яднанняў прадпрымальнікаў і ўладаў з Беларусі, Расіі, Польшчы, Латвіі і Кітая. У рамках форуму запланавана падпісанне міжнародных пагадненняў аб супрацоўніцтве ў галіне медыцыны і адукацыі. Акрамя таго, вялікая ўвага будзе нададзена тэме моладзевага прадпрымальніцтва. Свае бізнес-праекты змогуць прадставіць студэнты ВНУ Віцебскай вобласці. Аўтары лепшых інавацыйных распрацовак атрымаюць магчымасць рэалізаваць свае задумкі падчас стажыроўкі ў вядучых кампаніях Беларусі. И сегодня о предстоящем международном инновационном форуме. В студии программы «7 дней» мы говорим с директором областного центра маркетинга Ириной Николаевной Макаренко. Добрый день.
Добрый день. Ирина Николаевна, инновационный форум в таком формате, сразу на 2 площадках, в Витебске и Орше, проходит впервые. И самое главное, какие цели он преследует? Данный проект задуман в Витебской области впервые. Направлен он прежде всего на развитие малого и среднего предпринимательства. И, конечно, упор делается на молодежное предпринимательство. Половина секций, половина программы будет отдана именно данной теме молодежного предпринимательства. Почему такой формат на 2 площадках? Прежде всего, для максимального охвата предпринимателей, чтобы донести по возможности максимально те идеи, которые задуманы организаторами. Совместно с управлением предпринимательства облисполкома разработана инфраструктура, информационная инфраструктура поддержки предпринимательства. Что это значит? Прежде всего, пункт 1 – это донести до предпринимателей все финансовые возможности, которые существуют в Республике Беларусь для развития бизнеса. Второе – существует, кроме инвестиций, существует масса других возможностей, которые, может быть, более еще важные, чем финансовые возможности, которые предоставляются на уровне правительства. Существует ряд законодательных актов, которые позволяют пользоваться малому и среднему предпринимательству и льготами, и в том числе и банковскими кредитными ресурсами, которые специально разрабатываются для малого, для среднего предпринимательства, которые также на нашем форуме будут рассказаны. Почему Орша выбрана второй площадкой для проведения форума? Регион богат инновационными проектами? Очень, скажем, сложно выбирался этот регион, потому что многие районы были желающие, чтобы там проходил второй день нашего форума. Однако Орша, Оршанский регион прежде всего славен тем, что в прошлом году он объявлен лучшим в Республике Беларусь по привлечению инвестиций и реализации инвестиционных проектов. Вот. Это одна из причин, потому что активность в Оршанском регионе велика бизнеса. Ну, хотим этому способствовать и в дальнейшем. Не только Оршанский регион будет представлен в Орше, это и Дубровна, это Лочин. Вот. В рамках форума планируется подписание нескольких международных соглашений о сотрудничестве. Что они подразумевают? Представители корпорации ФОХОУ будут присутствовать на форуме. Будет подписан с Центром реабилитации города Витебска соглашение о намерении создания белорусско-китайского реабилитационного центра народной медицины, китайской и белорусской. Также рассматриваем возможность подписания соглашения между учреждениями образования. Будет присутствовать руководитель учреждений образования ЛОДИ. Она будет подписывать соглашение с нашими колледжами о взаимном сотрудничестве, об обмене студентов, о возможностях предоставления системы образования ЛОДИ и у нас в Беларуси, обмена этой информацией. Также будут подписываться соглашения между Фондом гарантии города Пскова, это с Центром поддержки предпринимательства Орша, вот, и строительные компании, которые познакомились на форуме в марте 2015 года, на нашем форуме, который проходил у нас в Витебске, инвестиционном. Результат, вот не прошло и полгода, уже будут подписаны соглашения не о намерениях, а о сотрудничестве строительных компаний Пскова и Витебска. Вы уже упомянули о том, что на этом форуме большое внимание будет уделяться развитию молодежного предпринимательства. Да. Свои бизнес-проекты смогут представить и студенты? Да, мы вышли с такой, организаторы форума, вышли с такой инициативой к системе образования, к университетам, получили очень широкий такой активный отклик со стороны учреждения образования. И каждое учреждение образования на сегодняшний день уже подготовило ряд проектов детских, молодежных, которые, ну, будем считать, они нас будут удивлять. На форуме будет еще и презентован единый информационный бизнес-портал для предпринимателей Витебской области. Что это за ресурс?
Задумано мероприятие, форум данный для того, чтобы информировать предпринимательство. Но чтобы это не было точечно и единоразово, естественно, продумана полная методика, как в дальнейшем вести информационную работу с бизнесом. Особенно нуждается в информации это бизнес, который начинает выходить на предпринимательскую арену, малый, средний бизнес. Поэтому просто провести форумы и единоразово рассказать о тех мероприятиях государственной поддержки, там, финансовой поддержки, материально-технической помощи, наверное, это не принесло бы большого результата. Поэтому будет презентован бизнес-портал единый, мы уже над ним работаем, где вся информация, которая будет представлена и на форуме, и не только, которая и не будет представлена, будет на этом портале. Для чего? Для того, чтобы каждый бизнесмен, пришедший к нам на портал, смог получить максимально полную информацию, начиная от первичной информации, возможности создания бизнеса, какую правовую форму выбрать, какой учет балансовый вести, какой вид деятельности предпочтителен, где больше рисков, где меньше, где лицензирование проходить. Массу вопросов, на которые мы сегодня отвечаем также в нашем бизнес-справочнике, который мы на сегодняшний день к форуму тоже приготовили. Информация также будет перенесена на портал. И постоянное интерактивное общение с бизнесом, которые смогут задавать вопросы ежедневно, постоянно, и мы будем, если сами не можем, мы будем пересылать на те учреждения, которые на сегодня смогут ответить на вопросы бизнеса. О предстоящем международном инновационном форуме сегодня в студии программы «7 дней» мы говорили с директором Витебского областного центра маркетинга Ириной Николаевной Макаренко. Спасибо. Спасибо. Інавацыі ў вытворчасці залог паспяховага развіцця. Флагман нафтаперапрацоўчай прамысловасці «Нафтан» бярэ на ўзбраенне самыя сучасныя тэхналогіі, што дазваляе выпускаць канкурэнтаздольную прадукцыю. На прадпрыемстве вырашылі даказаць вопытным шляхам. Якасці іх маторных маслаў можна давяраць. Тут пачалі эксперымент, які мае на мэце пратэсціраваць сваю прадукцыю на ўласным аўтамабільным парку. Для гэтага вылучылі 4 сучасныя аўтамабілі, якія заправілі масламі розных класаў і эксплуатацыйных груп. Зараз ажыццяўляецца кантроль работы рухавікоў. Пра сутнасць такога піяр-ходу расказаў па тэлефоне намеснік начальніка ўправлення рэалізацыі нафтапрадуктаў Пётр Катульскі. Мы практически испытываем последнюю линейку наших масел на автомобилях. Мы будем следить за работой этого масла в двигателях наших автомобилей. Водитель будет следить за работой своего двигателя, как он себя ведет с нашим маслом. Через 5000 километров мы отберем пробы масла из двигателей, проверим его в лаборатории, насколько изменились параметры этого масла. Продолжим это испытание. Вот задача показать жителям наших регионов, что действительно масло работает в самых современных автомобилях, с самыми различными двигателями. Качество нашего масла достойное. Мы уверены в том, что оно соответствует самым современным требованиям, так как качество этого продукта контролируется от самого начала процесса и заканчивая готовой уже продукцией. Прыродны газ прыйшоў у аграгарадок Зубрэвічы, што ў Аршанскім раёне. Менш чым за месяц быў пабудаваны газаправод высокага ціску працягласцю ў 6 кіламетраў. Гэты дзень стаў сапраўдным святам. Радасць значнай падзеі разам з жыхарамі аграгарадка раздзялілі старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, генеральны дырэктар Віцебска аблгаз Пётр Шэршань, старшыня Аршанскага райвыканкама Мікалай Лісоўскі. Падрабязнасці ў Святланы Макаевай. Аграгарадок Зубрэвічы – самы аддалены куток Аршанскага района. Тут пражываюць 400 чалавек. Здаецца, амаль усе яны ў гэты святочны момант сабраліся на плошчы перад сельсаветам. Падчас вітальнага слова кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў выказаў словы падзякі газавікам вобласці на чале з генеральным дырэктарам Пятром Шэршнем і адзначыў, газифікацыя – вялікая выгода. Яна будзе спрыяць комплекснаму развіццю аграгарадка. Государство тратит большие деньги на газификацию. Ну и, наверное, прежде всего, рассчитывая на отдачу. Если есть газ в населенном пункте, значит, должны быть рабочие места, должна быть молодежь,
должно быть развитие, школа, детский сад, производство. Поселок должен приобретать тот цивильный современный вид, который должен вас, жителей, именно приподнять. То есть наши жители Аршанщины, наши жители агрогородка Зубревичи – это лучшие люди Аршанщины, лучшие труженики села, животноводы, полеводы. И хотелось бы, чтобы они проживали именно в достойных условиях. Всего вам наилучшего, счастья, успехов, трудовых подвигов. Удзячнасць ад імя жыхароў раёна выказаў старшыня Аршанскага райвыканкама Миколай Лисовский. Огромное спасибо руководству нашей области в лице Шерстнева Николая Николаевича и Петру Петровичу Шерстню за то, что они в такой кратчайший срок сделали для нас такой подарок. И агрогородок Зубревичи будет жить и будет процветать. Будаўніцтва 6-кіламетровага газаправода да Зубрэвічаў вялося адпаведна дзяржаўнай праграме устойлівага развіцця вёсак на 2011-2015 гады і абышлося ў суму больш за 3 мільярда рублёў. Эта работа будет проводиться и впредь. Самое главное, чтобы все понимали, газ – это благо. Спасибо всем, кто нам помогал. Витебсгазстрой общими усилиями сделали то, что должны были сделать. Было так задумано, что до октябрьских праздников, как в старые добрые времена, газ должен быть Зубревичек. Это сделали. Спасибо всем. Тым, хто прыклаў шмат намаганняў для ўзвядзення газаправода да Зубрэвічаў, былі ўручаны ганаровыя граматы. Мы, конечно, как строительная организация, конечно, очень рады, что и поучаствовали в таком важном процессе в жизни нашей области и республики. Падчас урачыстасці быў запалены сімвалічны факел. Газ сапраўды прыйшоў з Зубрэвічы. Пачаўся адлік новаму этапу ў жыцці жыхароў аграгарадка. Это праздник, который мы ждали. Мы так долго его ждали, мы счастливы. Огромное спасибо всем, кто занимался этим вопросом, кто участвовал в этой работе. И мы очень всем благодарны. Огромное всем спасибо администрации, газовикам, которые проводили, начальству. Всем мы очень благодарны. Заключным аккордом свята стаў канцэрт таленавітых выканаўцаў, музыкантаў, спевакоў, якімі так багаты калектыў прадпрыемства Витебска-Болгаз. Светлана Макаева, Дмитрий Котов, навіны, Зубрэвічы, Аршанскі раён. 12,5 мільёнаў еўра выдзелена на мадэрнізацыю ачышчальных збудаванняў Віцебска. Гэты маштабны праект, які фінансуецца Еўрапейскім банкам рэканструкцыі і развіцця, мяркуецца рэалізаваць да канца 2018 года. Сістэма ачысткі ўведзена звыш 40 гадоў таму і працуе на мяжы сваіх магчымасцяў. Да таго ж, складаная экалагічная сітуацыя на Балтыйскім моры, куды нясе свае воды заходняя Двіна, прымушае неадкладна пачаць рэканструкцыю. Это будет просто замена оборудования, внедрение новых технологий очистки сточных вод. Частично мы что-то уже построили. Вот если вы слышали, в прошлом году по проекту Преста мы получили грант, построили станцию доочистки сточных вод по фосфору. Вот. Это будет сейчас продолжаться. We have developed a 15-year. Мы разработали бизнес-план 15-летнего развития водоканала для того, чтобы помочь водоканалу вернуть инвестиции и для того, чтобы водоканал имел возможность в дальнейшем развиваться согласно намеченного плана. Зараз на прадпрыемстве Віцебска водоканал працуе кансультацыйная група Еўрапейскага банка рэканструкцыі і развіцця. Яе задача дапамагчы прадпрыемству выйсці з няпростай фінансавай сітуацыі і зрабіць яго плацежаздольным. Адна з прапанаваных мер – рэформа тарыфнай палітыкі. Бярэзінскі біасферны запаведнік атрымае грант памерам у 100 000 еўра на развіццё экатурызму. На яго тэрыторыі будзе створана цэнтр міфалагічнага турызму. Тут з'явіцца музей, экалагічная сцежка, экспазіцыя пад адкрытым небам. У Беларусі такому турыстычнаму аб'екту няма аналагаў. Са 150 удзельнікаў, якія падалі заяўку на грант, абраны 16. Праект на базе Бярэзінскага запаведніка пад прадстаўніцтвам беларускага грамадскага аб'яднання «Адпачынак у вёсцы» заняў 6-е месца. Яго рэалізацыя пачнецца ў студзені 2016 года, а завяршыць усе работы плануецца да канца 2017.
Беларусь адзначыла 98-ю гадавіну кастрычніцкай рэвалюцыі. Наша краіна адна з нямногіх на постсавецкай прасторы, якая захавала традыцыю. У 21 стагоддзі падзеі 1917-го ацэньваюць па-рознаму. Але ў тым, што чырвоны кастрычнік змяніў ход сусветнай гісторыі, сумненняў няма. У Савецкім Саюзе 7 лістапада заўсёды адзначалі з чырвонымі сцягамі, транспарантамі і мітынгамі. Архівы Віцебскай студыі тэлебачання захавалі здымкі святочных шэсцяў і дэманстрацый у абласным цэнтры. Артур Смалякоў перагарнуў старонкі гісторыі. 25 кастрычніка 1917 года па старым стылі, 7 лістапада па новым у Петраградзе прагучаў залп аўроры. Матросы і салдаты захапілі зімовы палац і аб'явілі ўладу савета. У савецкі час пра гэта ведаў кожны. Изменения произошли и в государстве, которое называлось Российская империя, и во всем мире потом после создания советского государства и Союза Советских Социалистических Республик, потому что это государство оказывало колоссальнейшее влияние на мировую историю. Поэтому значение огромнейшее, вот только в оценке этого значения есть разные подходы, конечно. У Беларусі любімае свята Саюза ўпершыню масава адзначылі ў 1921. З таго часу з размахам гулялі штогод. 30-е, 40-е, 50-е. Вось і віцебскія кадры 1967-го. Калона дэманстрантаў ідзе па цэнтральнай вуліцы да плошчы Леніна. Стужка чорна-белая, але і яна перадае святочны настрой. Урачыстым строем крочаць працоўныя калектывы, спартсмены і юныя ленінцы. У руках транспаранты, над галовамі чырвоныя сцягі. Штогод 7 лістапада вуліца Леніна збірала тысячы людзей. Афармленнем і рэжысурай першага святкавання кастрычніцкай рэвалюцыі ў Віцебску кіраваў Марк Шагал. У далёкім 1918-м мастак, ахоплены прадчуваннем свабоды і пераменаў, распісваў гарадскія будынкі. Эпоха змянілася. Для пакалення нулявых пытанне, чаму кастрычніцкую рэвалюцыю адзначаюць у лістападзе, не зусім простае. Ім невядома, як гэта хадзіць на дэманстрацыю, але бацькі з ностальгіяй успамінаюць той час. Народу было много, весело, танцевали, пели, общались. Мне, например, вспоминаются демонстрации сами, когда мы собирались, когда как-то коллектив весь вместе. Интересно было. Интересно. Ну и потом семейный праздник всегда считался. Ну, праздничная атмосфера, конечно, была. И я старой закалки человек, для меня это праздник. Для адных 7 лістапада асаблівы дзень і зараз, для іншых гісторыя, але як бы не мяняліся адносіны да тых падзей, нельга адмаўляць факт, што менавіта пасля кастрычніцкай рэвалюцыі на карце свету з'явілася Беларуская рэспубліка. Спачатку народная, потым сацыялістычная. І хоць традыцыі хадзіць на дэманстрацыі сёння не захавалася, гэта ўсё роўна наша гісторыя. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў. Сваю гісторыю памятаем. Па хрысціянскім звычаі і з воінскім гонарам у аграгарадку Копці Віцебскага раёна перапахавалі астанкі воінаў савецкай арміі, якія загінулі ў гады Вялікай Адчыннай вайны. На воінскім мемарыяле вечны спачын і вечную славу знайшлі 70 салдат. Малодшы сержант, танкіст Сергей Сталяренко вярнуўся на родную зямлю праз 70 год. У 1939 годзе яго прызвалі ў рады Чырвонай арміі. І з таго часу бацькі нічога пра яго не ведалі, лічылі прапаўшым без вестак. Пасля вайны маці шукала сына, аднак так і памерла, не даведаўшыся, што стала з сярожам. Ён быў высокі, такі плотны малец, такі находчывы. От гляджу я на яго, точно жывы. Вот точно живы, як ён копія. Загінуў Сергей Сталяренко у самым пачатку вайны, у ліпені 41-го. Яго астанкі былі знойдзены ў Пскоўскай вобласці. Бой происходил у деревни Иванькова. Поднял я его возле траншеи, буквально в 2 метрах. Они лежали вдвоем с офицером, с капитаном. Офицера документы не сохранились, у него медальон был в руке зажат. Это личные вещи ионы, это его смертный медальон. Вот. То, что у него было, вот мы привезли вам отдать родственникам. Яшчэ 69 воінаў, якіх перапахавалі на мемарыяле ў Копцях, былі знойдзены ў наваколлі вёсак Маклакі і Макарова Віцебскага раёна. Яны загінулі падчас наступальнай аперацыі савецкіх войскаў узімку 43-44 годов. Мы уже много лет работаем на этих участках.
И здесь как раз наши друзья-поисковики из Москвы, из Московской области, мытищи памяти примирения нам помогали здесь совместно с 52-м отдельным поисковым батальоном. Найден орден Красной Звезды, медаль, 2 медали за отвагу, медаль за боевые заслуги и медальон. По номерах узнагарод и солдатских медальонах установлены имена Яфима Кривопустова, Нурмухамеда Малакова, Ивана Инсина, Яфима Ларкова, Петра Мельниченки. Двое уладальников узнагарод покуль неведомые. Размыты ливнями окопы, земля, как в шрамах на живых, и обелиски, перископы следят за судьбами живых. У Витебскім раёне больш за 100 воінскіх пахаванняў. Толькі на мемарыяле ў Копцях пахаваны каля 4000 советских солдат и офицеров. На нашей территории в кровопролитных боях за Витебск погибло свыше 300 000 солдат. И поэтому перед нами еще стоит колоссальная работа. Не только нас, но и будущих поколений. Любоў Дзядзюра, Ян Пчэльнікаў, навіны Витебский район. Усе сем'і, у якіх выхоўваюцца непаўнагадовыя дзеці, правяраюць супрацоўнікі МНС. Пажарная бяспека пад асаблівым кантролем пасля таго, як у Віцебску на праспекце будаўнікоў у агні загінула 7гадовая дзяўчынка. У кватэры не было пажарных апавяшчальнікаў, і цяпер інспектары ўсё часцей настойваюць на іх устаноўцы. Рэкамендацыі выслухала і наша здымачная група. З пачаткам ацяпляльнага сезона супрацоўнікі МНС і днююць і начуюць у прыватным сектары. Пад кантролем у першую чаргу пячное ацяпленне, асабліва ў дамах, дзе жывуць шматдзетныя сем'і. Сёлета спіс адрасоў значна пашырыўся, толькі ў Віцебску іх больш за 41 000. Інспектары не абмінуць ніводную сям'ю з дзецьмі, нават калі жыве тая ў кватэры і выхоўвае ўсяго толькі адно дзіця. У Іны Шайко 6 малых. Гэты дом на вуліцы Пралетарскай набылі менш за год таму. Пажарная камісія яго пакуль не прымала, і прарэхі ў пажарнай бяспецы супрацоўнікі МНС знаходзяць адразу. Вялікая колькасць бытавых прыбораў, пластык ва ўнутранай апрацоўцы пакояў, толькі вось ні аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў, ні вогнетушыцеляў няма. Праўда, гаспадыня запэўнівае, іх плануюць устанавіць, ды і дзяцей вучаць не гуляць з агнём. Никакие костры, никакие гуляния со спичками, вот нигде. Не лазить ни в котлах, самим не включать, ничего нет. Это, конечно, запрещено им. Тым не менш, інспектары разумеюць, у гэты дом ім яшчэ прыйдзецца вярнуцца, каб праверыць, ці выканае сям'я рэкамендацыі. Взрослый, правда, большой, понимает, что нельзя играть со спичками, да, что нужно присматривать за братьями, за сестрами, чтобы они там нигде ничего не поджигали, ни на улице, ни в доме, правда? По наступным адрасе на улице Карла Маркса инспектору сустракае маці 8 дзяцей Анастасія Духович. Пра установку аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў у сваёй трохпакаёвай кватэры вялікая сям'я паклапацілася. Праўда, ад зоркага вока інспектараў не ўтаіліся лямпачкі без плафонаў і аголеныя правады. Яны могуць стаць прычынай узгарання. Таму гаспадыні раяць сур'ёзней отнестися до пожарной безопасности. По поводу извещателя обязательно, чтобы не оставляли без присмотра электроприборы включены, газовое отопление. И вот такая памяточка для родителей. Пожалуйста, свободную минутку, почитайте, изучите, вот, и соблюдайте, конечно, все правила. Таких рекомендаций у ближайшие дни супрацоўнікі МНС агучаць сотни. Суместные рейды зараз проходят по всей области. Мы уделяем внимание, в первую очередь, это установки и наличию автономных пожарных извещателей. Это прибор, который предупреждает возникновение пожара. В случае малейшего задымления он срабатывает и оповещает человека о пожаре. Заўвагі, рэйды і рэкамендацыі – гэта ўсё, што могуць супрацоўнікі МНС для прафілактыкі пажараў. Тым часам з пачатку года па вобласці ў агні загінулі 3 школьнікаў, і зараз гаворка павінна ісці пра тое, каб абавязваць сем'і з дзецьмі устанаўліваць аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, Дмитрий Котаў. Навіны. Віцебск. Дзяржаўтаінспекцыя в области таксама заклапочана бяспекай дзяцей. Яркія лістоўкі-стыкеры на днях з'явіліся на ўваходзе ў школы і дашкольныя дзіцячыя установы. Іх размясцілі на дзвярах на ўзроўні дзіцячых вачэй. Такая прафілактычная акцыя накіраваная ў першую чаргу на тое, каб яшчэ раз нагадаць і дзецям, і дарослым пра неабходнасць строга выконваць правілы дарожнага руху. Каб маленькія пешаходы не забываліся, як весці сябе на дарозе, супрацоўнікі ДАІ праводзяць для іх тэматычныя гульні і віктарыны.
На сегодняшний день на территории города Витебска и Витебской области произошло 25 дорожно-транспортных происшествий с участием по вине детей, в которых один ребенок погиб, и 26 получили травмы различной степени тяжести. Если сравнивать с аналогичным периодом прошлого года, то количество аварий снизилось с 32 до 25. Вместе с тем, из общего числа аварий 8 произошли с участием детей на пешеходных переходах, причем 5 на нерегулируемых пешеходных переходах и 3 на регулируемом пешеходном переходе. У Віцебску прайшоў фінал першага абласнога творчага праекта «Восеньскі марафон 2015». Ён аб'яднаў педагогаў, міліцыянераў і іх падапечных падлеткаў, якія знаходзяцца на ўліку у інспекцыі па справах непаўнагадовых ці ў сацыяльна небяспечным становішчы. Гульня клуба вясёлых і знаходлівых дазволіла дзецям раскрыць свой творчы патэнцыял, у жартоўнай форме нагадаць аб тым, чаго нельга рабіць, і падказаць, што рабіць, каб жыццё стала лепш і прывабней. Заяўкі на ўдзел у восеньскім марафоне подали 19 команд. У финал вышли 6. Главная цель – это объединить усилия учреждений образования, органов внутренних дел, учреждений дополнительного образования, комиссий по делам несовершеннолетних, общественных организаций и путем игры КВН формировать у них и гражданскую позицию, и правовую культуру, и законопослушное поведение. Мы старались своей командой, мы пытались найти ту точку опоры, то сильное звено в нашей команде, которое принесла бы нам победу. Мы придумывали шутки, сидели часами в зале, репетировали. У выніку трохгадзіннай барацьбы пераможцамі першага восеньскага марафона стала каманда з Полацкага района. Яна будзе абараняць гонар вобласці ў рэспубліканскім фінале, які пройдзе напрыканцы лістапада ў Мінску. Пажыццёвае пазбаўленне волі. Віцебскі абласны суд вынес прыгавор забойцы супрацоўніка Аршанскай міжраённай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету Геннадзя Раўкова. Трагедыя адбылася 11 красавіка гэтага года. Інспектара, які знаходзіўся ў рэйдзе, стрэлам ва ўпор забіў браканьер. Віктор Праліч аб рэзананснай справе і суровым прыгаворы. 2 месяца дэталёвых разбіральніцтваў, высвятленне ўсіх абставін, десяткі экспертыз и следчых экспериментов. И вось вердикт. По совокупности преступлений путем поглощения менее строгого наказания более строгим, окончательно Голубеву назначить наказание в виде пожизненного заключения без конфискации имущества с отбыванием наказания в исправительной колонии особого режима. Максимальный термин покарання. Голубеў не раз пераступаў мяжу закона, і законы чалавечыя для яго ўжо нічога не значылі. Ён стрэліў бяззбройнага чалавека. Абцяжваючай акалічнасцю стало и тое, что инспектор был при выканании службовых обовязков. В данном случае потерпевшая настаивала на пожизненном заключении с учетом личности обвиняемого, который ранее судим. Он привлекался и к административной ответственности. У него были проблемы и по работе. Его позиция, он не раскаялся в содеянном, упорно не признавал свою вину. Удава инспектора Татьяна Раўкова рашэннем задаволена. Суд абавязаў выплаціць матэрыяльную кампенсацыю па меры 300 мільёнаў рублёў. Але грошы не заменіць любимого человека, призналась Татьяна. Удовлетворена решением суда, да. Суд, я надеюсь, вынес справедливое наказание убийце моему мужу. Я все-таки думаю, проявит какое-то сочувствие, но он не проявил. Ни сожаления, ни сочувствия не было никакого. Такое чувство, что он убил просто мошку какую-то, а не человека. Зняволены сваёй вины не прызнае, у законную силу прыгавор пакуль не уступіў. Не выключана, што вердыкт будзе абскарджаны ў Вярхоўным судзе краіны. Віктор Праліч, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. Медаль за адвагу пасмяротна. У Оршы ушанавалі памяць загінуўшага пры выкананні службовых абавязкаў супрацоўніка міжраённай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету Геннадзя Раўкова. Дзяржаўную ўзнагароду ўручылі ўдаве Тацяне Раўковай. Таксама падчас мітынгу ў райцэнтры ў гонар дзяржынспектара адкрылі мемарыяльную дошку. Жывыя кветкі да мармуровай пліты ўсклалі родныя, блізкія, сябры і калегі загінуўшага. Гэты сонечны лістападаўскі дзень зноў прымусіў дзесяткі аршанцаў успомніць вясновую трагедыю адной сям'і. Неабыякавым яна не пакінула ні аднаго жыхара Оршы. Геннадзь Раўкоў працаваў інспектарам аховы жывёльнага і расліннага свету, аднак сваё жыццё не змог уратаваць ад браканьерскай кулі. Мы были совместно в контрольно-полевых мероприятиях 11 апреля. Значит, мы разделились на 2 группы.
В одной группе старшим группы был Равков Геннадий Иванович, я был в другой группе старшим. Проводился у нас совместный рейд с Белорусским обществом охотников и рыболовов, где и произошел несчастный случай. Ушанавалі памяць свайго героя, менавіта так цяпер называюць раўковы землякі, адкрыццём мемарыяльнай дошкі на будынку механіка-эканамічнага каледжа. Акрамя таго, у гэты ўрачысты і ў той жа момант сумны дзень удаве Тацяне Раўковай уручылі медаль за адвагу. Хотелось бы, чтобы это было при жизни медали, но раз так получилось, такой роковой день, мы можем гордиться своим мужем, отцом, дедушкой, что он настоящий герой, он получил заслуженно эту медаль. Пускай посмертно, но она заслужена, эта медаль. На цырымонію прыйшлі не толькі блізкія людзі інспектара, але і прадстаўнікі мясцовай улады, грамадскіх і моладзевых аб'яднанняў і, безумоўна, калегі. Прозвішча Раўкова не сыходзіла з вуснаў прысутных. Для нас этот случай лишний раз напомнил нам о риске. Риск жизни и здоровья присутствует каждый день у каждого инспектора, который выбывает для проведения мероприятий в лесу, на воде. Эта трагедия, я уверен, что надолго останется в сердцах наших инспекторов. Трагедия адбылася ў красавіку гэтага года. Дарэчы, атрымаў па заслугах яе віноўнік. Суд прыгаварыў яго да пажыццёвага зняволення. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Орша. І лжэзнахарка спрабавала зняць вянец бясшлюбнасці з маладой жыхаркі Віцебскай вобласці. Так званы абрад цягнуўся на працягу 2 гадоў, але пытанне са шлюбам ён так і не вырашыў. Штотыднёвы транш за такія паслугі складаў каля паўмільёна рублёў. Дапамогу ў прыцягненні жаніха аказвала сяброўка пацярпелай, якая нібыта звязвалася з чараўніцай. Узамен на круглыя сумы яна перадавала патэнцыяльнай нявесце разнастайныя іконы і загавораную ваду. Няладнае заподозрили батьки дзяўчыны. Февраль 2013 года по май 2015 года. За это время различными способами, в различных местах, в различное время потерпевшей было передано денежных средств подозреваемой в размере не менее 240 миллионов белорусских рублей. При этом необходимо отметить, что фактически саму эту женщину, которая якобы оказывала ей услуги по снятию порчи, наша потерпевшая не видела. Подозреваемая ее убеждала каждый раз, что в этом нет никакой необходимости. Помощь можно оказывать и на расстоянии. Справа перададзена ў следчы камітэт. Узбуджана крымінальная справа па артыкуле махлярства, які прадугледжвае пакаранне да 12 гадоў пазбаўлення волі. – 55-годзе і 30 гадоў на сцэне. Адразу 2 юбілеі адзначыў на гэтым тыдні рэжысёр-пастаноўшчык Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа Міхась Краснабаеў. Усё яго творчае жыццё звязана з коласаўскай сцэнай. Таленавітага рэжысёра павіншавала і наша здымачная група. Рамеа, Грэй, Хлестакоў, Сымон Музыка, дзясяткі знакавых роляў і каля 20 выдатных рэжысёрскіх работ. 30 гадоў Міхась Краснабаеў прысвяціў коласаўскаму тэатру. Выпускнік тэатральна-мастацкага інстытута, вучань славутых Александры Клімавай і Андрэя Карсакоўскага. Міхась Краснабаеў пражыў на сцэне розныя лёсы. Па сілах яму не толькі стварэнне вобразаў, а і цэлага сусвету пад святлом рампы. Ён мэтанакіраваны, патрабавальны і заражаючы сваім імпэтам рэжысёр. Нават не верыцца мне, што яму 55 год, што ён 30 год на гэтай сцэне. Ну, для артыста гэта младенческі ўзрост. Вось і все. Для рэжысёра гэта ўвогуле толькі пачынае. Для сваіх пастановак ён шукае добрую драматургію. Кажа, каб акцёрам было дзе разысціся. Неважна, класічную ці сучасную, тую, дзе адвечнае і сапраўднае, добро і зло, здрада і любоў. Он удивительно умеет дарить подарки, именно выбирая драматургию и приглашая в спектакль. Это может быть и комедия такая с хорошим юмором, и хорошая мелодрама, и его удивительная любовь к родному языку и к драматургии белорусской тоже подкупает. Спасибо ему огромное за Короткевича, за Ладью Роспача, за Христос приземлился в Городне. Все это заставляет двигаться и учиться. Ён сапраўды папулярызуе сваімі спектаклямі лепшыя ўзоры беларускай літаратуры і ў прыватнасці драматургіі. Вельмі ўжо ў выбары
п'есы для пастаноўкі, выбора матэрыялу, гэта заўважна. Ён паставіў спектакль па творах Алеся Дударова, Васіля Быкова, Міхася Чарота, Янкі Купалы. І бадай ніводны рэжысёр Беларусі не рабіў столькі пастановак па творах Уладзіміра Караткевіча, колькі ажыццявіў Міхась Краснабаеў. Ад інсцэніроўкі апавядання до высаблення такога маштабнага палатна, як «Христос прызямліўся ў гародні». Ведаеце, я, так кажуць, адналюб. Па-першае, сапраўды, гэта ўжо некі як лёс, як сям'я, это тэатр, разумееце. І я думаю, што у нас вельмі цудоўны тэатр з сваімі традыцыямі. І я думаю, што і тэатр гэты, і горад гэты для мяне стаў родным, і мне тут добра. Тут маё жыццё. Зараз Міхась Краснабаеў працуе над «Снежнай каралевай» па Шварцу. Кажа, шчырая, непасрэдная дзіцячая аўдыторыя як індыкатар працы рэжысёра. Тут нельга схлусіць. А яшчэ рэжысёр выношвае ідэю аднавіць на коласаўскай сцэне Сымона Музыку. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Культ пролёт. Мастацкі праект пад такой назвай прадставіў у Віцебску модны сталічны мастак Руслан Вашкевіч. У той час, як культурныя падзеі Беларусі па інерцыі канцэнтруюцца ў Мінску, Руслан Вашкевіч наўмысна змяшчае звыклы цэнтр мастацкага жыцця на перыферыю. Захоплены нефармальным хаосам выставачнай арт-прасторы на Толстого 7, ён прадстаўляе сваю новую серыю «Вітрыны прасціны». Когда я сюда приехал в Витебск и посмотрел ваши залы, вот это пространство мне очень понравилось. Такой неформальной обстановкой, абсолютно вот таким творческим безобразием, по-хорошему, по-настоящему. И, оно как бы из художника снимает лишнюю ответственность такую. Можно как-то проявить себя, можно рискнуть на какой-то дерзкий жест. Тут нету каких-то очень важных сообщений для зрителя. Тут есть такое обещание просто какой-то свободы, обещание какого-то драйва. Это декорации к нашей жизни. Это не искусство, на которое надо там бояться смотреть, воздыхая, а это вот всего лишь то, на фоне чего мы можем себя проявить более свободно. Это скорее попытка взаимного понимания. Попытка использования в чем-то, и в этом как раз смысл того, что Вашкевич называет интервенцией, попытка использования местного ресурса, местных способностей, местного ландшафта, культурного для своего собственного высказывания. И это не колонизация, это не захват, это скорее уважительное включение в контекст другого региона, другого города, другого локального какого-то культурного пространства. На думку мастака, правінцыйны глядач больш зацікаўлены і гатовы да асэнсаванага дыялогу. Яго карціны іранізуюць над грамадствам спажывання. Сам Вашкевіч называе гэта ікеа-фармат, фармат клішаваных абразкоў карыстальніцкага інтэрфейсу. Акунуцца ў свет спакою і гармоніі, захапіцца прыгажосцю навакольнага асяроддзя запрашае латвійская мастачка Лайма Акмінціня. Яе выстава адкрылася ў абласным мастацкім музеі. Сярод першых наведвальнікаў была Святлана Макаева. Выстава Лаймы Акмінціня стала працягам двухбаковай творчай садружнасці. За апошнія гады віцебскі глядач адкрыў для сябе новыя імёны таленавітых латвійскіх майстроў, работы якіх адрозніваюцца разнастайнасцю жанраў і стыляў. Выставка Лаймы Акмінціны – это еще один вектор в этом развитии, потому что сотрудничество между детскими художественными школами – это, пожалуй, очень важный и нужный момент. Лес, галасы. Такую назву дала сваёй выставе Лайма Акмінціня жывапісец, магістр педагогікі, выкладчык мастацкай школы ў Юрмале. Дзяцінства Лайма прайшло побач з лесам, таму і на свае карціны яна пераносіць яго чароўныя мелодыі, адчуваеш калыханне лісця, траў і нават іх пах. Галасы. Гэта другая тэма карцін мастачкі. Спявак і рух спеваў, унутраны і вонкавы. Лайма, як і многія ў Латвіі, спявала ў аматарскіх харах. Свята песні і танцы, якое праходзіць у Рызе, мае вялікае значэнне для ідэнтычнасці латышскага народа.
Калега і сябра мастачка Лайна таксама не ўяўляе жыцця без песні і пэндзеля. Але Лайма здзіўляе яе сваёй шматграннасцю, уменнем спалучаць многае ў творчасці і жыцці. Лайма вырастила трех больших, хороших сыновей. Она работает и в Юрмальской школе, она работает и в церкви, и делает мультфильмы, которые хорошо поступают там, в всемирном конкурсах. Тем более она, как вы видите, прекрасная художница. Лайма прапанавала наведвальнікам выставы духмяны пачастунак. Я хотела что-то привезти из Латвии, из латвийских лесов, и хотела угостить латвийским черным хлебом и медом. С картинами Лаймы Акментиня можно познакомиться у областным мастацким музее. Выстава открыта до 23 листопада. Светлана Макаева, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Студэнцкая восень прыйшла ў Віцебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. Міжнародны фестываль студэнтаў-медыкаў у 19-ы раз збірае сяброў навучальнай установы з усёй Беларусі, а таксама з Расіі і краін далёкага замежжа – Шры-Ланкі, Лівана, Ганы, Нігерыі, Ірака і Туркменістана. На адкрыцці фестывалю пабывала наша здымачная група. Интеллектуальные поединки и спортивное спаборництвы, выставы, концерты и доброчинные акции. Фестивальная программа насыщенная. Один из самых популярных у студентов – конкурс кулинарного майстерства. Команды готовят и представляют национальные стравы. У нас прекрасная белорусская кухня, богатая белорусская кухня и очень вкусная. Мы приготовили достаточно старинные блюда. Это дмуховцы и цибрики, и современные – это драники. Это сливовки и хрумские. Ливанская кухня отличается, что она разная, используем, там много овощей есть, и тоже мяса много есть, но я гарантирую, что мы отличаемся от всех, что мы вкуснее всех. Это наш Шри-Ланки народное блюдо, и называется котту. Мы делаем это из мука, и курица, и помидор, и чуть-чуть томат, и разные еда. Очень вкусный. Проявить свои творческие и коммуникативные здольности, интеллект и артистизм можно у конкурсе «Мисс» и «Мистер ВДМУ». Вокальные дадзеныя продемонстрировать у конкурсе молодых воканаўцаў «Мелафон». З яго, дарэчы, шмат гадоў таму фестиваль и починался. Здесь мне нравится атмосфера, потому что все такие веселые, куча позитивных эмоций, очень много впечатлений после праздника остается. Нягледзячы на насычаную святочную программу, заняткі ва універсітэце ніхто не адмяняў. Студэнты-медыкі ўсюды паспяваюць. Фестывальныя мерапрыемствы пасля вучобы ў другой палове дня. Такой полет мысли, творческих идей. И даже если бы мы на сегодня хотели этот проект закрыть, у нас уже не получится, потому что на этот фестиваль приезжают студенты, которые стояли у истоков создания фестиваля. На працягу тыдня яркія экзатычныя канцэрты, гумарыстычныя спаборніцтвы каманд клуба вясёлых і знаходлівых. Але студэнцкая восень ВДМУ – гэта не толькі забавы. Сёлета яшчэ больш удзельнікаў далучаюцца да выніковага канцэрта традыцыйнай дабрачыннай акцыі па збору сродкаў для Віцебскага абласнога спецыялізаванага дома дзіцяці. Юлія Устинова, Александр Петровецкий, Навіны Віцебск. Королева спорту легкая атлетика збірае маладую світу. Беларуская федерация легкой атлетики по ўсёй краіне правяла акцию 300 талентаў для королевы. Для ўдзелу ў ёй запросили хлопчыкаў і дзяўчынак, якія мараць займацца спортом. У Віцебску для будучых легкоатлетаў арганізавалі вучэбна-трэніровачны збор, дзе яны под кіраўніцтвам вопытных настаўнікаў освойвалі новыя прыёмы і навыкі. Сергей Мисурагин с подробностями. Мы становимся на колени, берем мяч, легкий, мягкий, и стараемся как можно дальше кинуть мяч вперед. Рэспубліканская спартыўная акцыя 300 талентаў для каралевы аб'яднала ўсе рэгіёны Беларусі. Арганізавала яе Беларуская федэрацыя лёгкай атлетыцы для вучняў другіх-чацвёртых класаў, якія мараць стаць падсцягі каралевы спорту. Самыя хуткія, лоўкія і трывалыя прайшлі 2 туры выпрабаванняў і заваявалі права прыехаць у абласныя цэнтры, каб атрымаць майстар-клас ад прафесіяналаў сваёй справы. Школьнікі Віцебскай вобласці знаходзіліся ў ідэальных умовах. Яны жылі, займаліся і трэніраваліся на базе вучылішча Олимпийского резерва разом с дорослыми легкоатлетами. Детки собраны у нас со всех районов области. С удовольствием приезжают,
учатся, смотрят, как занимаются старшие спортсмены, какой-то перенимают опыт. Ну, я думаю, что в будущем они будут больше увлекаться спортом, интересоваться спортом, ну и просто здоровый образ жизни пропагандировать. На першы позірк практыкаванні, якія выконвалі дзеці, былі не вельмі складанымі, але каб справіцца з заданнем правільна, трэба было вельмі пастарацца. Калі ж адчуваеш падтрымку аднагодкаў, то і справа ідзе значна лягчэй. Ну, я сюда попала, потому что я с детства занималась спортом. Я уже 4-й раз на соревнованиях. Ну, было все легко. Было тяжело, а иногда было легко. А попала сюда, ну, потому что был, наверное, спортивный сильно. Вучэбна-трэніровачны збор завяршыўся, юныя спартсмены працягнуць заняткі дома. Наперадзе іх чакае сталічны фінал рэспубліканскіх спаборніцтваў, а трэнеры па лёгкай атлетыцы тым часам прыглядаюцца да будучых выхаванцаў. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. 8 команд з Беларусі і Расіі сабраў у абласным цэнтры традыцыйны міждзяржаўны турнір па футболе памяці заслужанага трэнера Рэспублікі Беларусь Уладзіміра Бадзягіна. Яго ўдзельнікі пакінулі звыклую арэну, штучны газон віцебскага ЦСКА і праводзілі паядынкі на стадыёнах у раёне праспекта Чарняхоўскага і аграгарадка Ноўка. Пра асаблівасці сёлетніх стартаў у рэпартажы Сергея Мисурагіна. За 13 гадоў існавання турнір памяці заснавальніка Віцебскай прафсаюзнай школы футбола Уладзіміра Бадзягіна заваяваў добрую рэпутацыю. Юнацкія клубы краіны даўно ўключылі яго ў свой календар, і восенню ў абласным цэнтры праверяюць, на што здатныя іх падапечныя. Основная цель этих соревнований, кроме привития устойчивого интереса у подростков к занятиям футболом, это отбор и просмотр кандидатов в сборную области для участия в республиканских соревнованиях, в том числе республиканской спартакиады школьников. Сёлетні 13-й па ліку турнір змяніў месца прапіскі. Паядынкі праходзяць на 2 арэнах у Віцебску і Віцебскім раёне. Шмат пытанняў выклікае якасць футбольных палёў. Калі не ўлічваць зялёны газон цэнтральнага спартыўнага комплексу, дзе гуляе ФК Віцебск, то зараз у абласным цэнтры няма ніводнага дастойнага футбольнага поля. А лепшае з іх, уявіце сабе, знаходзіцца ў аграгарадку Ноўка. Высновы рабіце самі. Прычынай падобнага становішча стала закрыццё штучнага поля цэнтральнага спартыўнага комплексу. Арэну ўвялі ў эксплуатацыю яшчэ ў 2006 годзе. Яе выкарыстоўваў футбольны клуб Віцебска і ігракі яго дубля. Тут інтэнсіўна трэніраваліся выхаванцы амаль усіх спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ горада. А яшчэ праходзілі афіцыйныя гульні і турніры. Пры такой эксплуатацыі спартыўная пляцоўка выпрацавала свой рэсурс. Дэфіцыт сучасных футбольных палёў у Віцебску – тэма, якая ўжо набіла аскоміну. Сітуацыя добра вядомая гарадскім уладам. Выправіць становішча плануюць у наступным годзе. Спадзяюцца увесці ў строй 2 арэны – натуральную и штучную. Активно прорабатываются вопросы строительства и капитального ремонта новых футбольных полей, в частности, футбольное поле с искусственным покрытием на ЦСКА. Разработана проектно-сметная документация, проведена государственная экспертиза проектно-сметной документации, проведен тендер на выбор подрядной организации и заключен договор с подрядной организацией на приобретение материалов и строительно-монтажные работы. То есть на будущее запланирован, на следующий год запланирован также разработка ПСД по натуральному полю, также на ЦСКА. Ну а пакуль юныя футбалісты здабываюць перамогі і выяўляюць мацнейшага на палях не самай лепшай якасці. Як кажуць, цяжка ў вучэнні, лёгка ў баі. Сергей Мисурагин, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Дэфіцыт футбольных палёў у абласным цэнтры безумоўна ўплывае і на выступленні футбольнага клуба Віцебску ў чэмпіянаце Беларусі. Рыхтаваць ігракоў высокага класа магчыма толькі на якасных арэнах. Калі гэта здзейсніцца, то і каманда абласнога цэнтра не будзе весці барацьбу за захаванне прапіскі ў вышэйшай лізе. А тым часам у бліжэйшыя 7 дзён балельшчыкам Віцебскай вобласці сумаваць не прыйдзецца. Паядынкі чэмпіянатаў Беларусі па хакеі, баскетболе і валейболе дапоўніць турніры па таэквондо, барацьбе і боксе. За якім спартыўным відовішчам трэба збірацца ў дарогу, а што наадварот можна ўбачыць у сваім горадзе, раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю цябе, Сергей. І я рад бачыць цябе, Вольга. Напрыканцы кастрычніка стартавалі чэмпіянаты Беларусі па баскетболе і валейболе. Іх паядынкі, безумоўна, разнастаюць спартыўную афішу. Не забудзем і аб хакейным чэмпіянаце, які вяртаецца на лядовыя арэны пасля міжнароднай паўзы. У прадстаўнікоў індывідуальных відаў спорту сезон таксама вельмі насычаны і заслугоўвае нашай увагі. Але аб усім падрабязна.
Пачнем з баскетбольнага розыгрышу. На гэтым тыдні Віцебскі абласны баскетбольны клуб правядзе 2 паядынкі ў рамках чэмпіянату краіны. 10 лістапада на выездзе падапечныя Руслана Байдакова памерыцца сіламі «Смокі Мінск-2», а праз 3 дні на арэне Віцебскага ЦСКА да іх завітае ў госці каманда Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. Пачатак сустрэчы ў 18 гадзін. У чацвер 12 лістапада сваіх сапернікаў прымуць і хакейныя дружыны Віцебскай вобласці. Новаполацкі «Хімік СКА» згуляе са сталічным юнацтвам, а Віцебск праэкзаменуе Брэст. Пачатак матчу ў 19 гадзін, а праз 2 дні ў суботу нашы землякі памяняюцца сапернікамі. У суботу гульні пачнуцца ў 13 гадзін. Валейбольны клуб «Марка» на гэтых выхадных чакае выязная серыя паядынку. 14 і 15 лістапада нашы землякі згуляюць з Магілёўскім валейбольным клубам. А зараз да мясцовых спаборніцтваў. Рэспубліканскую спартакіяду па таэквондо сярод выхаванцаў дзіцяча-юнацкіх школ краіны прыме абласны цэнтр у гэтыя выхадныя. 14 і 15 лістапада паядынкі прадстаўнікоў усходніх адзінаборстваў пройдуць у спартыўным комплексе «Камсамолец». Паралельна толькі ў зале Віцебскага ЦСКА стартуе адкрыты рэспубліканскі турнір па вольнай барацьбе памяці майстра спорту Рэспублікі Беларусь Івана Станкевіча. А ў зале боксу імя алімпійскага чэмпіёна Вячеслава Яноўскага будзе ладзіцца першынства вобласці па боксе ў праграме «Алімпійскі дзён моладзі Беларусі». І гэта была апошняя інфармацыя, Вольга. Я развітваюся з табой. Дзякуй, Сергей, а мы працягваем выпуск. Жыхары вёскі Слабада Віцебскага раёна знайшлі ў лужыне каля дома параненага і абяссіленага бобрыка. Хто пакрыўдзіў маленькую жывёлу і як яна адчувае сябе зараз, ведае Вікторыя Целяпкова. Бобра знайшоў жыхар вёскі Слабада Мікалай Шыракоў. Жывёліна была паранена. Мікалай Ефімович зразумеў, пакідаць яе без дапамогі нельга і даў прытулак пакутніку. На краю асфальта вот здесь маленькой лужине, грязи. Пошел, посмотрел бобер. Да, деда. Дети, собаки, думаю, надо куда его девать. Они живут у нас в деревне вот здесь, в 500 метрах, в канале. А в канале воды нет совершенно сейчас. Ну, я его словил за хвост. Я внутри держал раньше, тут больших проблем нету таких. Поймал, принес, посадил в кроличью клетку, сидит. Пражыў бабёр у гаспадара дня 4, але дзікай жывёліне неабходны іншыя ўмовы. Ды і лячэнне кватаранту патрэбна. Таму звярнуўся ратаўнік у Віцебскі заапарк. Заолагі лічаць, што бобрык стаў ахвярай сваіх братоў у барацьбе за тэрыторыю і ежу. Это маленький бобренок этого года. Вот, похоже, ему досталось от сородичей. Вот. Рана, конечно, не очень красивая на боку, но попробуем полечить. Где-то дней 30 он у нас будет в карантине. Вот. За это время мы попробуем подыскать, оборудовать ему место для содержания, потому что там должен быть обязательно бассейн, потому что это полуводное животное. Вот. Ну, посмотрим, как там будет. Раны ў жывёлы сур'ёзныя, але супрацоўнікі заапарка ўпэўнены, яны іх залечаць. Пакуты бобрыка скончацца і новы дом яму спадабаецца. Вікторыя Целяпкова, Сергей Котаў, навіны Віцебскі раён. На найбуйнейшым верхавым балоце Беларусі Ельня ў сезон збіраюць па 500 тонн журавін. І без шкоды для прыроды. Аднак не толькі такімі дарамі прываблівае заказнік. Штогод сюды прыязджаюць паглядзець на чыстыя азёры і рэдкія віды жывёл сотні турыстаў. Уразілася краявідамі і наша здымачная група. Хожу, багульник собираю. Здесь цветет много багульника. И много лекарственных растений здесь. Летом лекавыя расліны для гарбаты, а восенню спелыя журавіны для морса. У Кася казачонок вітамінамі на зіму запасаецца кожны год. Ягоды тут заўжды буйныя, а напрыканцы восені асабліва сакавітыя. Кисель варим, морсы делаем. Самое лучшее именно с сахаром, чтобы она стояла. Все витамины сохраняют. Иногда булки, пироги там с клюквой начиняешь. По запасах журавін Ельня ў лідарах. Рэкорд 500 тонн за сезон. І гэта без шкоды для прыроды. Дарэчы, на тэрыторыі заказніка расце адразу некалькі відаў гэтых ягад. Для Міёрскага раёна журавіны даўно сталі брэндам. Во время сезона сбора клюквы, клюкву болотную можно собирать на территории заказника свободно, то есть каждый желающий. Клюква мелкоплодная, она краснокнижная, она меньше по размеру, но вот на вид ее могут различать только специалисты. Мелкоплодная для произрастания выбирает более кислую среду. У Ельню едут не только по ягоды, але и по видовищу. В регионе проходит экологичное свято журавы и журавины. Некалькі десяткаў пар журавоў живут на территории заказника.
тысячы іншых пералётныя. Яны спыняюцца на балоце падчас міграцыі. Журавль птица моногамная, и пару свою журавли сохраняют на всю жизнь. Только в том случае, если самец или самка погибают, только тогда журавль заводится новой семьей. Журавль очень высокоинтеллектуальная птица. Он испытывает разный спектр эмоций. И ревность, и зависть, и любовь. И вот все свои эмоции журавли показывают танцами. Ельню называюць беларускай тундрай. Прапіску тут атрымалі сотні відаў жывёл раслін. Многія з іх чырванакніжныя. Гідралагічнаму заказніку прысвоены статус рамсарскага угоддзя. Тут знаходзяцца дзясяткі азёр. Большасць маюць свае легенды. І рыба тут асаблівая. Вопытныя рыбакі нават могуць адрозніць, з якога возера трафей. На ельне рыба светлая, черная, темная. И она, хотя она соединяется ништяком, но все равно она как бы знает свои границы. Та не переплывает сюда, это туда. Россия, Латвия, Германия, Турция, Новая Зеландия. Штогод по экзотику у заказник приезжают туристы з усяго свету. Дарэчы, менавіта тут гнездзяцца вельмі рэдкія птушкі, чарнавалёвыя гагары, але толькі адзінкам пашчасціла іх убачыць. Віктор Праліч, Марина Романовская, Александр Петровецкі, навіны, Міёрскі раён. Няхай на наступным тыдні вам спадарожнічае поспех. Гэта была выніковая праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».